Зараз на дворе конец красавіка. Сонечка свеціць, все добра, але за гэты месяц ніводных ападкаў не было у нас. Наперадзе чакае гарачае лето. Трэба рыхтавацца да яго. У нас такая сядзіба даўгая. І каб паліваць свае расліны, мы заўсёды выкарыстоўвалі мусліны шланг. Кітайскі шланг, але ён такі файны, нам хапала яго. Адно было незручна яго кожны раз размотваць. Таму мы ў гоным годзе вырашылі сабе зрабіць падарунак. Набылі вось такую металічную вазок з коламі для шланга. Абяцаюць, што ён будзе даўжыню наматаецца 80 метров. Зараз мы его распакуем и поглядим, что там есть. Яны нам абяцаюць у комплекте по 2 разных диаметра подсоединяться. Зараз мы все побачим, что тут и як. Давай, чиняйся. Вельми добре запаковано. Чувається, що вирвенная речь. Наконец-то. Глядим, что тут есть. Ручка. Мягенькая. Такое покрытие якостное. Потом вось, до речі, яны штуцерата подсоединяться. Некие прилады для колов, хутчэй за ўсё. Самі колы. Без подшипников, але яны не патрэбны. Вялікія павінны добра ісці. Одно, другое. Боковины металличные. Что коли даже извалится и она перекулится, то не отломится. Так. Разные прилады. Конструктор. Маяк у икеовских наборах. Все расфасовано. О, не, что такое? Разберемся. Для колов. Яны такі накіроўваць шланг, каб добра укладваўся, не прокручивался. Яшчэ нешта металічнае. Ручка. Крывы стартер. Ну и самое галоўнае, это инструкция, по якой будем збирать. Я мяркую, что все атрымаецца добра, хутка и якасна. Першае, трэба было собрать шасси, колы, мост, каб было далей лепш працаваць, и она нам не шкодзіла ў працы. Мы тут поклали смазку, заклали сюды поклали на ось. І таксама троху паклалі смазкі туды ваўнутр, каб гэная оська добра вайшла у колы. Трэба вельмі добра ціснуць, каб она стала ў свой гэны памер. Ну і все, збіраем далей. Паставілі упор. Тут трэба сачыць, каб гэтыя трубкі дайшлі да свайго упора до конца. Тут яны крэпяцца такімі вось зажимамі пластиковымі, і каб трэба разабраць, іх просто адціснуў і дастаў. О, далей збираем ручку. Збираем барабан. Замест гаек, что шли в комплекте, мы поставили нержавеючие, потому что они у нас есть, и болты нержавеючие. А так само адзначыць тое, что при зборцы вельмі якасна зроблены деталі.
Гайку туды ўставілі, там такія спецыяльныя вусы, і яны ўжо не даюць ей магчымасці згубіцца. Таксама, калі мы збіраем вось гэтыя робры, тут ёсць і упор, і такая дашчолка. І мы можам сабраць іх хутка, як нам патрэбна, і нічога у нас не разваліцца. Вось, калі ласка. Вось наш барабан. Усё зроблена. Замацавалі барабан, усталявалі ручку, тут штуцара. Таксама паклалі сюды смазку солідола, каб яно было лепш круцілася, не заедала. Подключили шланг до штуцера и пытаемся крутить. О. Так, яно треба просовывать. Як яно тут у нас? До речі, яна і сама сунется. І ось так треба накрутити усі гини 80 метрів. З першого разу у нас не трималося скрутити добре. Прийшлось весь шланг розтягнути на всю довжиню. І зараз наматуємо. Щоб це був фірмовий шланг, Керхер, магчыма, яны было бы больш добра, але у нас які ёсць. Таксама наматваем. Паступова, акуратна. Гэны бегунок дапамагае. Так, ну что же нас трохи крышку больше поднять. Вось, калі ласка. Гэну пускаем ниже. І можем яшчэ таксама ніжэй опусціць гэтыя ручкі. Ёсць магчымасць іх ціскануць вось так. Вось, кампактна. Калі трэба цягаць за сабой, падымаем да шчалчка. Тут характэрныя упоры. Всё, гэта паступова можна цягаць. А калі пакласці куды храніць, можам зрабіць вось так. Калі ласка.